Добрый дзень! Зноў пятніца, і мы працягваем далей нашу акцыю «Кожная пятніца роднае сваё». Штогод 15 сакавіка наша краіна адзначае дзяржаўнае свята Дзень Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь. Гэта не проста чырвоны дзень у календары, а сапраўднае свята закона і парадку. Чаму менавіта 15 сакавіка? Таму што ў гэты дзень у 1994 годзе была прынята Канстытуцыя суверэннай Беларусі. Яна стала асновай для развіцця нашай маладой дзяржавы і вызначыла галоўныя прынцыпы, па якіх мы жывём і сёння. У гэты дзень па ўсёй краіне праходзяць урачыстыя мерапрыемствы. Чыноўнікі і дэпутаты звычайна віншуюць грамадзян і падкрэсліваюць важнасць асноўнага закона для захавання міру і згоды ў грамадстве. Для школьнікаў і студэнтаў ладзяцца адкрытыя ўрокі, віктарыны і конкурсы на веданне Канстытуцыі. У бібліятэках і музеях арганізоўваюць выставы, прысвечаныя гісторыі беларускай дзяржаўнасці. Такім чынам, Дзень Канстытуцыі – гэта свята нашай супольнай дамоўленасці. Гэта дзень, калі мы ўсведамляем сябе адзіным народам, які будуе сваю будучыню на трывалым падмурку закона і справядлівасці. Да наступнай пятніцы!